Вітаю, шановныя гледачы, у эфіры «Аб'ектыў», з вами Юлія Лапанова. Распачынаем агляд галоўных навінаў дня і сёння ў выданні. Непазбежная рэцэсія, прагноз Сусветнага банку для беларускай эканомікі. Апошнія месяцы прамысловасць ужо падае. Затаваранасць складоў, напрыклад, сёння 66%, а была год назад 59%. Дзяржаўныя медыа удзельнічаюць у тым, каб стрымліваць электаральную актыўнасць. Парламенцкія выбары ў медыях, вынікі маніторынгу. 30годдзе ў чаканні годнага двара. Тротуар на уровне дороги. С детьми опасно идти там. Праз 2 гады рост эканомікі Беларусі будзе блізкі да нуля. Сусветны банк панізіў прагнозы росту валавога ўнутранага прадукту для нашай краіны ды настойліва параіў уладам Беларусі узяцца за рэфармаванне эканомікі. Чым можа адгукнуцца ігнараванне рэкамендацыяў, даведвалася Юлія Цяльпук. Рэфармаваць эканоміку і пазбегчы крызісу? Напярэдадні сённяшняй канферэнцыі кіраўнік Сусветнага банку ў Беларусі Алекс Крэмар узгадваў Польшчу, якая распачынала структурныя рэформы ў складаны для шэрагу эканомік час і зрабілася багацейшаю ўжо праз 4 гады. Людзі ў Беларусі не мусяць баяцца, што будзе паўтарэнне 1990-х гадоў. Гэта працэс, які можна праводзіць паступова. Галоўнае тут выбудаваць сістэму сацыяльнай абароны і схему адносна беспрацоўя, каб змена працы не ставіла людзей у стан эканамічнага крызісу. Да эканамічнага крызісу хутчэй давядзе адсутнасць рынкавых рэформаў. Калі Мінфін па выніках года чакае росту эканомікі амаль на 3%, прагноз Сусветнага банку ўдвая менш аптымістычны. На лета аналітыкі банку прадбачаць рост на 0,9%, а ў 2021 годзе 1,5%. Адмыслоўцы лічаць, што ўсё гэта праз пагаршэнне умоваў гандлю, праз абмежаваныя магчымасці ў стымуляванні ўнутранага попыту, неэфектыўную працу рэальнага сектору эканомікі. Прежде всего нужно пересматривать то, как работают предприятия государственного сектора, как распределяются ресурсы данным предприятиям, какие у них стимулы, как налажено корпоративное управление данных предприятиях, насколько эффективно они используют те ресурсы, которые обладают. Станоўчы ўплыў на эканоміку зрабіла лібералізацыя ў 2017-2018 годах умова ўвядзення прыватнага бізнесу. Але сёлета аднаўленне бізнесу аслабілася. Не стае выгадных банкаўскіх крэдытаў. Дзяржава падтрымлівае толькі частку арганізацыяў прыватнага сектару, як IT-галіна, якая развіваецца ў свабоднай эканамічнай зоне. В будущем не может быть сектор информации и связи единственным драйвером роста. Он вносит серьезный вклад в экспорт услуг прежде всего, но нужно понимать, что есть другие сектора экономики, как промышленное и сельское хозяйство, где занятость намного больше и вклад их в ВВП тоже выше. Поэтому здоровье этих секторов играет более важное значение. Павышаць канкурэнтаздольнасць дзяржпрадпрыемстваў і такім чынам нарошчваць экспарт, скончыць з невяртальным дзяржаўным крэдытаваннем стратных вытворчасцяў. Усё гэта абяцаў рэалізаваць дзейны экспертны ўрад на чале з Сергеем Румасам. Планавалі 3D – дыверсіфікацыю, дэцэнтралізацыю і дэбюракратызацыю. Ні аднаго прынцыповага пытання з пункту гледжання развіцця інстытута рыночнай эканомікі не было дасягнута. Эканамічная свабода стала менш. Больш таго, нават па такому рэйтынгу, як Doing Business, Беларусь апынулася на 49-м месцы, не палепшыўшы пазіцыі ні па чым, ні па падаткам, ні па крэдытам. Прагноз Сусветнага банку не адзін і песімістычны. З падобнымі справаздачамі выступалі Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, Міжнародны валютны фонд ЕАБР, Сбербанк Расіі. Ёсць сцэнар, згодна з якім у 2020 годзе Беларусь можа быць рэцэсія. У апошнія месяцы прамысловасць ужо падае. Затаваранасць складоў, напрыклад, сёння 66%, а была год назад 59%. Стан фінансавы буйных і сярэдніх прадпрыемстваў такі, што амаль 60% гэта стратна альбо ў рызыцы. Праз давядзенне Расіі да сусветных коштаў на нафту для Беларусі
Беларусі да 2024 года наша эканоміка недаатрымае амаль 6 мільярдаў долараў, падлічылі ў Белнафтахіме. Перамовы аб кампенсаванні гэтых стратаў Менск з Масквою яшчэ вядзе, хоць бюджэт на наступны год прынялі без уліку гэтых грошай. Гэтаксама і Сусветны банк эканоміку нашай будучыні аналізаваў без спадзеваў на падарункі з Крамля. Юлія Цяльпук, Белсат. У найбліжэйшыя паўгода могуць адбыцца пробныя пастаўкі ў Беларусь амерыканскай нафты. Пра гэта паведамляецца ў маніторынгу замежнай палітыкі, які падрыхтавала Рада міжнародных дачыненняў «Менскі дыялог». Эканамічная аглядальніца Тацяна Манёнак лічыць, што шукаць альтэрнатыўныя шляхі пастаўкі нафты для Беларусі правільнае рашэнне. Гэта вырашае некалькі пытанняў, павышае энергабяспеку краіны і з другого боку дае магчымасць беларускаму боку пагандлявацца з Расійскай Федэрацыяй па лепшых умовах імпарту расійскай нафты. Згодна з дамовамі, на лета Беларусь імпартуе з Расіі 24 мільёны тонаў нафты. Гэта дазволіць цалкам загрузіць беларускія нафтаперапрацоўваючыя заводы, падкрэслівае Тацяна Манёнак. Транспартаваць нафту праз трубаправод танней, чым праз парты ці чыгункай. Таму, паводле аглядальніцы, рэальная альтэрнатыва расійскай нафце спатрэбіцца пасля 2024 года, калі Беларусь пачне імпартаваць яе па сусветных коштах, а не як цяпер на 20% танней. Дэжавю. Гэтак эксперты Беларускай асацыяцыі журналістаў характарызуюць асвятленне ў медыях сёлетніх парламенцкіх выбараў. Якія рэзультаты паказаў выніковы маніторынг арганізацыі і як менавіта выглядала інфармаванне выбарнікаў у незалежных і ў дзяржаўных медыях. Галіна Абакунчык. Выборы и палітычная кампанія ў дзяржаўных медыа адсутнічалі. Такую выснову зрабілі незалежныя эксперты, назіраючы за хадой асвятлення выбараў у палату прадстаўнікоў, перашкоды кандыдатам у дэпутаты і ціск на незалежных журналістаў асаблівасці гэтага году. Праца выбарчых камісіяў, праўладныя кандыдаты і дэтэрміновае галасаванне, які штогод былі ў цэнтры ўвагі дзяржаўных медыяў толькі на апошніх этапах выбарчай кампаніі. Аднак сёлета да спісу дадаліся незалежныя назіральнікі. Была такая дастаткова заўважная атака супраць назіральнікаў. Я маю на ўвазе беларускіх назіральнікаў, пра якіх казалі, што яны, мякка кажучы, паводзіліся неадэкватна, што яны тэрарызавалі дзяўчыну, якая прыйшла дэтэрмінова прагаласаваць. Апроч назіральнікаў, ціск з боку дзяржаўных медыяў зведалі незалежныя кандыдаты ў дэпутаты. Гэтак дзяржаўныя радыё і тэлебачанне, а таксама друкаваныя выданні здымалі з эфіру і газетных палос іхнія выступы. Дасталося таксама і незалежным журналістам. Асабліва варта прыгадаць выпадак у Магілёве, который быў падняты на сцяг фактычна дзяржаўнымі сродкамі масавай інфармацыі. Мы адназначна ацэньваем гэтае здарэнне як абсалютна прафесійную працу журналістаў, якія прыйшлі на адкрыты сход з кандыдатам у дэпутаты, і фактычна кіраўнікі гэтай камісіі не далі магчымасць журналістам прысутнічаць. Больш узважанай і адпаведнай класічным узорам міжнародных журналісцкіх стандартаў эксперты БАШ называюць падачу тэмы выбараў у незалежных медыях. Сярод іншага, дэбаты кандыдатаў у дэпутаты ад розных палітычных сілаў. Эксперты кажуць, што выбары ў палату прадстаўнікоў для ўладаў і дзяржаўных медыяў былі падрыхтоўчым этапам да будучых прэзідэнцкіх выбараў. Дзяржаўныя медыі удзельнічаюць у тым, каб стрымліваць электральную актыўнасць. Гэта зусім не выпадкова, калі яны не звяртаюць увагу на галоўных дзеючых асобаў, на актараў, калі яны не распавядаюць пра рэальную палітычную сітуацыю ў краіне. Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека Арганізацыі бяспекі і супрацоўніцтва ў Еўропе назвала выбары дэпутатаў палаты прадстаўнікоў Беларусі неадпаведнымі міжнародным дэмакратычным стандартам. Аднак пра высновы ўплывовай міжнароднай арганізацыі дзяржаўныя медыі шырокай грамадскасці не паведамілі. Галіна Абакунчык, Белсат. Выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі. Таварыства «Мемарыял», што займаецца даследаваннем рэпрэсіяў часоў СССР, зазнала чарговую хвалю ціску ад уладаў Расіі. На пачатку кастрычніка сума штрафаў прызначаных арганізацый перавысіла 31 тысячу долараў у эквіваленце. Наперадзе яшчэ 9 пратаколаў. Якія злачынствы ў дзеяннях «Мемарыялу» убачылі сілавікі, распавядзе Ян Вярбіцкі.
Яшчэ 2 штрафы 300 тысячаў расійскіх рублёў кожны прысудзіў Цвярскі суд Москвы міжнароднаму таварыству «Мемарыял». Калі дадаць папярэднія штрафы, атрымліваецца сума 2 миллиона 300 тысячаў расійскіх рублёў. Судья явно устала от нас. И от Роскомнадзора, и от всего. А после заседания я зашла к другому судье, от которого мы ждем еще 4 решения полного текста. Вот, они еще не готовы, то есть суд просто не успевает. Мемарыял займаецца даследаваннем камуністычных рэпрэсіяў. Гэтая справа непростая, з увагі на стаўленне расійскага ўраду да савецкай эпохі. Какое событие, которое уже произошло в России, хотели бы изменить? Развал Советского Союза. І ў найлепшых традыцыях Савецкага Саюзу, дзе шукалі ўнутраных ворагаў, у Расіі існуе юрыдычны тэрмін «замежны агент», кажа кіраўнік мемарыялу. Гэткі статус атрымліваюць некамерцыйныя арганізацыі, якія, сярод іншага, спрабуюць уплываць на грамадскую думку і дзяржаўную палітыку. На сайце Міністэрства юстыцыі Расіі ёсць адмысловы рэестр такіх арганізацыяў. Агулам 74 пазіцыі. Сярод іх і мемарыял. Как бы не открещивались наши власти, но по существу это продолжение советской политики, которая боролась со свободным словом именно с помощью таких ярлыков. Тое, што яны замежныя агенты, арганізацыі мусяць пазначаць на сваіх інтэрнэт-старонках. Зрабіць гэтак мусіў і мемарыял. Аднак таварыства не поставіла гэткай меткі на сваіх старонках у сацыяльных сетках. Сейчас мы поставили маркировку уже, кроме как где угодно, только не у себя на лбу, но все равно не буду подсказывать, но в принципе, не знаю, на моей визитке можно как-то я ее даю, я ее распространяю, это материал мемориала, на ней тоже должна быть маркировка. На пачатку тыдня Дзяржаўная дума пашырыла закон аб замежных агентах. Цяпер пад яго трапляюць не толькі юрыдычныя, але і фізічныя асобы. Паводле праваабаронцаў, варта чакаць, што пад пагрозою штрафу паметка «замежны агент» хутка пачне з'яўляцца не толькі на сайтах, але і ў сацыяльных сетках прыватных асобаў. Ян Вярбіцкі, Белсад. Геннадзію Фядынічу ды Ігору Комліку скарацілі пакаранне хатняй хіміі на 1 год. Пра амністыю з нагоды чарговай гадавіны вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў лідарам незалежнага прафсаюзу РЭП паведамілі пракуроры. Мы, хутчэй за ўсё, на наступным тыдні пададзім скаргу ў Верховны суд, таму што, безумоўна, мірыцца з тым, што быў такі прысуд, можна дараваць памылкі. Але ж беззаконне дараваць нельга. 4 гады абмежавання волі кожнаму без накіравання ў папраўчую установу. Гэткі тэрмін пакарання атрымалі летась у жніўні старшыня прафсаюзу РЭП Геннадзь Фядыніч і бухгалтар арганізацыі Ігор Комлік. Іх абвінавацілі ва ўхіленні ад аплаты падаткаў на 23 тысячы рублёў. Фігуранты справы лічаць яе цалкам сфабрыкаванай, а вырак незаконным. Паводле Геннадзя Фядыніча, міжнародная арганізацыя працы ўжо запытала матэрыялы гэтай справы. Калі Верховны суд не адменіць выраку Фядынічу і Комліку, лідары РЭП плануюць звяртацца ў камітэт правоў чалавека ААН. Ані ходнікаў, ані паркоўкі, ані годнай дзіцячай пляцоўкі. Жыхары аднаго са шматпавярховікаў на вуліцы Маўчанскага ў Магілёве ўжо больш за 30годдзя чакаюць добраўпарадкавання двара. Чаму камунальнікі дасюль не развязалі праблемы, даведвалася Дар'я Чульцова. Шматпавярховік па вуліцы Маўчанскага ў Магілёве адзначыў сваё 30годдзе. Замена ліфтаў, афарбоўка сценаў і ямінавы рамонт – гэта ўсё, што падарыў горад жыхарам дома. Вуліца, якая праходзіць каля дому 24, дастаткова маленькая, але вельмі ажыўлёная. Праз яе жыхары са ўсяго раёну вязуць дзяцей у школу, але вось пешаходам трэба быць уважлівымі. Вот там тротуара вообще нету, там тротуар на уровне дороги. С детьми опасно идти там. Мой сын ехал с коляской, с ребенком. Вот ехал сюда в магазин и собачку. Он только хотел одеть ему эту ношение, И тут девушка такая вот с такой машиной белой, как рванула со всей силы. Он не успел, он схватил коляску быстрее. Так бы ребенка убил бы. Станом двора незадоволены не только пешеходы. Меня больше волнует дорога, за которую мы платим налог постоянно, проходим техосмотры. Дорог не было, подвески убиваются моментом. На пытанне журналістаў аб прычынах стану двара у чыноўнікаў адзін адказ – няма сродкаў. Деньги на это выделяются городом.
По нашему району практически вообще капитальный ремонт не делается по благоустройству, потому что нету достаточного финансирования. Вы же понимаете, что капитальный ремонт и благоустройство в основном делается это центральные улицы, меняется мелкоштучка и все остальное. Чаму грошы размяркоўваюцца менавіта так, бо не стае контролю, думае праваабаронца Владимир Краўченко. Избирательные комиссии были назначены властями, депутатский корпус подобран властями. Ну а с какой целью подобран? Чтобы там были послушные люди, которые ни в коем случае не занимались бы вопросом контроля за расходованием денежных средств. Ну а эти денежные средства, конечно, еще до того, как они будут сформированы, они уходят на сторону. Праваабаронца дадае, каб дамагчыся годных умоваў жыцця, трэба пісаць звароты да мясцовых уладаў. Калі ж гэта не дапамагае, звяртацца ў пракуратуру. Дар'я Чуйцова, Белсат. Выставу, прысвечаную 99-м угодкам слуцкага збройнага чыну, зладзілі на сядзібе таварыства беларускай мовы ў Менску сябры мастацкай суполкі «Пагоня». Адкрыў выставу з уступным словам пра падзеі амаль 100-гадовай даўніны гісторык і ганаровы старшыня ТБМ Олег Трусаў. Тема слуцкага збройнага чыну ў савецкія часы была проста забаронена. Пра яе не казалі ні кепскага, ні добрага. І першы прарваў гэту тэму Анатоль Грицкевич. В советские часы он першы выдаў книжечку у бібліятэцы «Голаса Радзіма», прысвечаная слуцкаму збройнаму чыну. Конечно, ён там яго характарызаваў як бы і адмоўна, але галоўнае, што ўсе даведаліся. Выстава патрэбна нават, калі хоць адна карціна, хоць адзін малюначак будзе, каб это быў напамін, каб не забывалі людзі, што ўсё-такі былі падзеі, былі людзі, вот, і што памяць пра іх ёсць і што яна працягваецца ў далейшым. Слуцкі збройны чын ці слуцкае паўстанне – спроба ўзброенай абароны незалежнасці Беларусі напрыканцы 1920 года. Цягам месяца вайсковыя аддзелы, сфармаваныя пераважна з сялянаў Слуцчыны, супраціўляліся савецкім войскам. 27 лістапада, дзень пачатку слуцкага паўстання, адзначаецца як Дзень герояў. Гісторыі паўстанцаў, беларускія адміралы і незвычайныя казкі для дзяцей. Усё гэта можна знайсці на кірмашы гістарычнай кнігі, што адкрыўся ў польскай сталіцы. Што яшчэ прэзентоўвае беларускі стэнд у варшаўскім каралеўскім замку, пацікавіўся мой калега Вітаў Ціўчык. Адна з найбольш славутых букіністычных імпрэзаў у Польшчы. У Варшаве, у каралеўскім замку, у аркадах Кубіцкага, што недалёка ад Віслы, адкрыўся 28-й кірмаш гістарычнай кнігі. Сярод больш як сотні стэндаў ёсць таксама і стэнд беларускі. І, уласна, спадар Раман Цэмбераў прыехаў з нашымі беларускімі кнігамі. Сардэчна вітаю, спадар Раман, добрый дзень. І распавядзіце, калі ласка, што вы маеце тут на сваім стэндзе? Павітанне. Ну, сапраўды, трэба казаць, што гэта не мой уласны стэнд, гэта стэнд фундацыі «Праспект», якая арганізавала і запрасіла беларускіх выдаўцоў у Варшаву. Тут прадстаўлены кнігі шмат якіх незалежных выдавецтваў Беларусі. Гэта маё выдавецтва прыватнае, кнігі выдаўцоў Янушкевіча, Лімарыуса, Галіафа, кнігазбора. Спадар Раман, уласна, зараз беларуская грамадзянская супольнасць жыве такімі эмоцыямі пасля пахавання парэшткаў Касуся Каліноўскага і яшчэ 19 паўстанцаў. А ці можам мы сёння на вашым стэндзе знайсці нешта на паўстанцкую тэматыку? Так, у першую чаргу тут прадстаўлены номер нашай гісторыі, дзе галоўная тэма – гэта Каліноўскі і падзеі таго паўстання. А акрамя таго, у нас шмат іншых цікавых кніг. Ось я прывёз свае навінкі, каб прэзентаваць іх польскаму чытачу. Гэта ў першую чаргу апошні абаронца Вялікага княства Літоўскага. Это кніга-альбом пра падзеі касцюшкаўскай эпохі і эпохі Наполеона. І кніга зусім новая Мікалая Малішэўскага, гэта беларускія адміралы Польшы. Пра адміралаў, якія мелі беларускія карані, ці былі выхадцамі з Беларусі і якія стаялі у пачаткаў польскага ваеннага флота. Але таксама можам заўважыць, што на вашым стэндзе ёсць не толькі гістарычныя кніжкі, таксама нейкія выданні больш такія мастацкія, а таксама і кнігі для дзяцей.
Так, конечно, мы представляем по максимуму все выдания, які прапануем чытачам, і улічваючы тое, што ў Варшаве шмат беларусаў, якія цікавяцца кнігамі на сваёй мове, то прадстаўлены і мастацкія кнігі, і дзіцячыя, і шмат чаго іншага. Дякую вам, спадар Роман. А мы са свайго боку таксама можам паведаміць, што кірмаш гістарычнай кнігі пройдзе да 1 снежня ўключна, таму нашыя суайчыннікі, якія цяпер у Варшаве, маюць унікальную магчымасць прыйсці і набыць кнігі як гістарычныя, гэтак таксама і мастацкія, а таксама вельмі такія выдатныя беларускія кніжкі для дзетак. Дождж, туман і галалёд. Гэткае надвор'е чакаецца ў Беларусі заўтра. Падрабязны прагноз глядзіце на мапе ў закачэнні аб'ектыву. Далей у эфіры размова дня, больш навінаў, праграмаў і карыснай інфармацыі шукайце таксама на нашым сайце belsat.eu. Прыемнага вечара і заставайцеся з Белсатам.